Атрымаў даведнік і адразу ў шлях. Дзясяткі брастаўчан выйшлі на прагулку, каб даведацца пра новыя факты зялёных гісторый горада і ўбачыць месцы, у якіх, магчыма, яшчэ ні разу не былі. І вось, першая лакацыя – Сасна Берасцейская. Гарадскі ляснічы Мінска Ігар Курзун, які спецыяльна прыехаў паўдзельнічаць у брэсцкім прагулачным марафоне, расказвае, магчыма, менавіта гэтае дрэва стала відавочцай старога Бярэсця. Далей па маршруце мост у нікуды. Дальше мы по этому мосту широким маршем идем, а дальше мы просто спрыгиваем в крепость. Мы такие, ну вот в книжке я это написал, мы как десант, как парашютисты. Арганізатары гавораць, гэты марафон нельга назваць звычайнай экскурсіяй. Гэта цэлыя прыгоды. Мы идем в черте города, но идем по зеленой зоне, по водно-зеленому диаметру Бреста, который на самом деле зачастую является такой вот, как бы, ну, не то чтобы недосягаемой, но очень многие туда просто не доходят. Аддаліцца ад гарадскога шуму, стаць крышачку бліжэй да гісторыі і, канешне, проста прагуляцца з добрай кампаніяй. 42 кіламетры і 77 аб'ектаў. Добры настрой гарантуецца. Акрамя добрага настрою спатрэбіўся яшчэ і зручны непрамакальны абутак. Лугі, узвышшы масты – гэта далёка не ўсё, што ўбачылі пешаходнікі. Маршрут вялікі, але займальны. Далучыліся і дарослыя, і дзеці. Первый раз только. Вот, решили узнать, что происходит у нас в городе. Интересно. И приобщить нашу молодежь. Дети, они, вы посмотрите, маленькие дети, они стоит мальчик, 6 лет ему, и он читает. Ему это интересно, значит, и другим интересно. Просто мамы должны этим интересоваться, чтобы детям было. А вообще здесь здорово. Мінскі гарадскі ляснічы Ігар Курзун праводзіць падобныя марафоны часта, але ў Брэсце гэта толькі другая прагулка. Гаворыць, што полюбіў наш абласны цэнтр за яго цікавую ландшафтнасць і непаўторную прыроду. Пойдем любоваться красотами природы, совершенно заповедными, уникальными, на мой взгляд, в некоторых случаях, которые находятся в самом центре города. И в других белорусских городах я ничего похожего не встречал. Редко я такое встречал и в европейских городах. И мне кажется, что всю эту историю есть смысл сохранить. Такие прогулки будут здзяйсняцца кожны год, плануюць арганізатары. І спадзяюцца, што ў хуткім часе непаўторныя лакацыі Брэста стануць яшчэ адным турыстычным маршрутам. Тацяна Ігнатавец, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».